Добрый вечер для тых, хто толькі далучыўся. У нас сёння даволі доўгі стрым, ужо ён цягнецца 5,5 гадзін, нават уже 5:40 амаль. Вось мы зараз пераключыліся з Warcraft'а, зараз працягнем праходзіць Tactical Breach Wizards. Tactical Breach Wizards мы даволі блізка да канца. Ну, 10 блізка да канца. Накладна не упэўнены. Так, працягваць адразу. Мы, наколькі памятаю, мы прабіваемся зараз узгадаць, бо літаральна мы гулялі апошні раз, можа, 2-3 дні таму. Даволі даўно, яшчэ да таго, як у мяне камп'ютар ремонт адпраўляўся, мне падаецца, то бок даўно ўжо, амаль можа месяц. Не, я ўжо нават не ўпэўнены, мне сумневы вялікія. Вось, мы прарываемся, наколькі памятаем, у канкрэтны цэнтр унутры краіны. Ёсць краіна, на якую зараз адбываецца напад. Напад суперсалдатаў. Мы зараз спрабуем спыніць гэты напад, але, скажем так, мы спрабуем напасть на гэтую краіну хутчэй, чым гэтыя суперсалдаты, бо калі яны дабяруцца да доступа да маны, то яны могуць ствараць яшчэ больш за гэта суперсалдатаў. Усё вельмі небяспечна. Так, памятайце, каменны стол без... Вельмі каштоўны культурны скарб, так што паспрабуйце не біць кагосьці аб яго вельмі моцна. Чаму у меня такое адчуванне, гэта быццам бы мне гэта мне сказалі. Так. Я загадваю усім забыцца пра то, што я ўзгадваю гэты стол. Бо там два канкурэнта на знішэнне вось гэтага прыгожага стола. Так. Гэта гульня пазл, для тых, хто прапусціў папярэднія стрымы. Яна, у прынцыпе, пра той, як чараўнікі, баявыя чараўнікі прарываюцца ў розныя пакоі, калі коротка, і ў гэтым, у прынцыпе, уся сутнасць гульні. Яна мае свой сюжэт і свае падзеі, але ў асноўным гэта такі пазл пакрокавы. Што гэта ў яго за статус такі? Чаму ён жоўценькі? Я не разумею. Окей? Ну ладно. Так. І гэты... гэта ракет... Вы бачыце, тут ракетніца цэліцца ў мяне. Так. Тут яшчэ будуць прыходзіць падмацаванні ў гэты жа пакой. Два з іх я не змагу спыніць увогуле, яна проста не спыняюць. На Hearts of Iron 4 адпраўляецца 1000, і я чамусьці не пачуў ні халеры. У мяне не было. Яшчэ на Hearts of Iron 4 адпраўляецца яшчэ 500. Я не ведаю, чаму я не чую гука. Увогуле я бы падзенізіў гук у гульне, бо нешта не занадта класна. Давайте вось так. Пагляджу, як вам. Ну, в прынцыпе, нармальна у вас таксама. Чуеце, так? Добра, бо ў мяне няма. Я літаральна вось у мяне ў вушах цішыня па алётах. Ну ладно. Так, нам было бы добра прорвацца вось да той, вось да гэтай кропкі, бо мы зможам скантраляваць гэтую турэль. Але для гэтага нам прыйдзецца, дзе наша Зен? Яна можа праз вакно неяк. Давайте праз Зен спрабуем. Джен, пардон, не Зен. Забегаю сюды, выкарыстоўваю мятлу, прылятаю ў гэтую кропку. Пролетела сюды. Хопіць или ёй бега? Не хопіць, мне падаецца. Стрэльнули, не дабежым. Альбо, то калі мы самі сябе паварушым трошки ў бок. Ось так. Самі сябе падкінулі, выкарысталі лэптоп. І што ён зрабіў? Чаму турель не под моим контролем стала? Оу. Контроль турели не тут. Терминал для контроля турели не тут. Я только что... Я адчыніў дзверы. Зразумеў. Я адчыніў дзверы, якія вядуць да тэрмінала, які кантралюе. Ну... Пытанне, хто зможа прабіцца туды. На Hollow Knight адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі. Я магу неяк
Яна ж можа мяняцца месцамі, так? Яна можа кінуць гэты блок вось сюды. Памяняцца з ім месцамі і дабегчы. Можа. Ёсць. Акнулі турель. Турель зараз пад нашым кантролем. Арыёну не вельмі зручна. Давайте-ка редеплой яму зробім. А можа і не трэба было яго перасоўваць. Так, у нас ёсць яшчэ стары наш. Давайте-ка ім ввогуле выкарыстоўваем прарока. Так, ёсць. Мы самі не можам стрэліць? Мы не бачым. Угу. Дала месца я браў. Вернем Зена. Зен, калі ласка, вось падбегі сюды. Паставім прарока ў іншую кропку. Угу. Гэтага хлопца нельга адштурхнуць. Дрэнна. Давайте тады страляць у іншую кропку. Вось у гэтага. Я магу неяк пазбавіцца вось ад гэтага нашага непрыемна... Не, ўсё гэта не падыдзе. Джен, хутчэй за ўсё, упадзе. Это амаль 100%. Рыён. Ты можаш нешта зрабіць? Давайте за рыёна тады. Возьмем і прыбяжым у форме сабакі. Вось он прыбег. Прыбягае сюды, і дзверы ён не можа зачыніць, таму што ён перашкаджае вось тая машына. Алера. А вось так? Таксама не можа. Ён не можа зачыніць гэтыя дзверы. Трэба думаць. Зен пакуль у парадку. У прынцыпе. Генератор шчыта. Подключили. А чаму? Які шчыт ён дадае? О, я зараз разумею. Падаецца. Што за шчыт ён дае? Это нейкі генератор шчыта. Я не памятаю уже, як яны працуюць. Ён здымае шчыт з ворагаў. Зразумеў. Добра. А чаго я не памятаю ўжо? Яны менш пашкоджанняў тады будуць рабіць. Можа за Джен яшчэ можна не атрымаецца. Вітаю, Гімонг. Можа яшчэ прарока прызваць. Я магу іх два ствараць. Так, магу два ствараць. Оу, пачакайце-ка, пачакайце-ка. Прарока. Давайте, можа вось так? Все равно Джен будет целью. Давайте пророку все ж таки тут сварим. Бо зараз двома пророками Зен літарально разносить якую-небудь цель. Зен, ты можешь кинуть? Бомбу он не может кинуть, так? Угу. Джен все равно у небяспецы. Спектральный череп. Не забью, так? Коктейль. Вось гэта было патрэбна пачаць. Давайте да таго, як ён выкарыстоўваў наш Зен атаку, выбегаем сюды. Кідаем наш коктейль, які аслабляе ворогаў. І зараз Зен сам атакуе. Ён павінен будзе забіць яго. Вось яно яго можа адштурхнуць такім чынам. І заб'е нават яшчэ. Ось так. Атрымалася. Добра. Ад ворагаў мы збольшага пазбавіліся. Гэта дрэнная рэч. Не тое. Тут ёсць яшчэ адзін блокіратор шчыта, яго неблага было бы ад яго неблага было бы пазбавіцца. На жаль, нічога з гэтым не зраблю зараз. Давайте-ка за яе і просто забярем вось гэта. Прадмет. Это і ману дасць. Мы можем просто пачакаць. Я так-то думаю.
Нам нічога дрэннага з гэтага не будзе. Альбо... Не, ну там так само ніхаля не побачыць. Ну, добра. Чакаем. Так. Давайте конец хода. Прадбачанне паглядзім. Гэтага чалавека выносяць. У нас 2 клона знікаюць і нічога больш дрэннага не адбываецца. Так што давайте конец ходу. Выбеглі яшчэ 3 чалавекі. Адзіны самы... Які непрыемны. Ты хто такі ўвогуле? Супер Хэві Белцер. Каб ты не быў, ты мне не падабаешся. Тут ёсць медык з рэактара з гэтай групоўкі, які будзе падымаць сваіх саюзнікаў. Ён з'явіўся. Джен, што ты можаш зрабіць? Пазбавіцца адміна, але гэта будзе дзеянне каштаваць. Не падабаецца. Бэнкс, ты можаш? Гэта лічыцца як атака. Так, гэта лічыцца як атака. Ау, раён сам сябе атакаваў. Можа, давайте вернем зараз у мінулае трошки. Зен, у тебе ёсць магчымасць стварыць яшчэ? У яго няма магчымасці стварыць яшчэ аднаго клона. Я занадта шмат іх выкарыстаў перад гэтым. Так, Зен ён сам не бачыць. Ну давайте тады атакамі проста звычайнымі. Хоп, сюды. Джен прабягае вось так. Зламай яшчэ шчыт. Можна было з гэтага пачаць, давайте вернем. Шмат разоў. Чым складаны зараз узроўні ідуць? Яны патрабуюць шмат. Кожны ход патрабуе шмат чаго, шмат дзеянняў. Так, Зен клона не можа стварыць, але я думаю, што зараз мы і без клона дадзім рады. Не вельмі, насамрэч. Не настолькі, як хацелася. Трансфер з Бэнкс ось на гэтага хлопца вяліка. У нас ёсць хто-небудзь? Рыён яшчэ можа. Оу, гэта вялікі... Блін, я не дрэнна толькі горш зрабіў. Давайте укусім. Блін, гэта для перасоўвання вельмі зручненька. Гэта лаза ідэальная ўвогуле атака для мяне. Давайте-ка вось так. Ось. Добра. Далі, калі ласка. Включи яшчэ шчыт. Яны толькі дапамагаюць ворагам, нам гэтага не патрэбна. Вітанкі, нешта зусім з раскладу выпаў. Не, сёння выходны для мяне. Таму я літаральна сёння ўвесь дзень амаль стрыміў Warcraft Hardcore. Так, спаравая бомба. Во, давайте яе. Кайфу. Но яго яшчэ адна ёсць. Мо давайте на гэтага хлопца кінем. Так. Район Бэнкс. Мне падаецца, я ўсе дзеянні выкарыстаў па максімуму. Ну так, не той, каб я шмат магу чым дапамагчы. Ну вось, давайте тады, прадбачанне. Ён страляе і сам у сябе вяртае сабе ж пашкоджанне. Цудоўна, у нас няблага, ў прынцыпе. Не падрапай стол, і я спрабую. А у нас ёсць квест? Нанесці 8 пашкоджанняў седатыўнай зброяй.
Так. Ніхто на вашым баку не павінен атрымаць пашкоджання, акрамя дал. І Аріон нанесці 9 пашкоджанняў адной спаравой бомбай. Угу. Окей. Конец гэтага хода. Я ўпэўнены. Оу, гэтыя пачвары. Вось жа халера. Яны хуткія. Яны перасоўваюцца ў часе тады, калі мне, блин, нахрен гэтага не вельмі хочацца. Давайте пророка створим. Ау! Джен выкинули нахрен в окно. Да, вернем назад у часе. Яны ламаюць усё. Гэтыя пачвары літаральна ламаюць усё просто. Вось гэтае прадбачанне паставілі. Тады яны не могуць прайсці. Я за Зена заблакаваў ім нахрен праход. Трэба прыдумваць далей. Маланка. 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 Мала. Ну ўсё, в прынцыпе, і хопіць. Так. Бэнкс. Спектральны чэрап можа. О, вось так. Мы можам заваліць там адразу групоўку цэлую. Он будзе працягваць атакаваць, так? Рыён, давай-ка ты подцягні яго. Оп, і яго стрэлілі яшчэ. Цудоўна, мы выратавалі нашу ракетніцу зараз. Добра. У Бэнкс нічого такога няма, удал таксама. А ці можа памяняемся месцамі з ворагам якім? Напрыклад, з гэтым. А тут район можа і укусіць яго. Правильно? Давайте укусіць. Альбо скрадзяману. Скрадзяману няхай. Скрадзяману і ослабіць у гэтага хлопца. А, это ослабление, оно увеличивая пошкоджение по цели, так? Давайте тады гэты дротик яшчэ кінем эту цель, а тут побежим до гэтага хлопца дробовиком. Няхай он там вар'яцее. Прадбачанне. Ёсць. Разобраліся. Ворагаў больш падыходзіць не павінна. Конец ходу. Так, ну, в прынцыпе, на гэтым-то і нам можам асцярожна скончваць. Мне гэтага чалавека там, оп, прыбілі. Район адбягае. І Бэнк седатыўна можа дабівае. Это павінен быць апошнім. Конец? На, тут один квест зарабілі. Стол не подрапаны. Стол у ідэальным стане. Місія выканана. Захапіць уладу, ну, гэта самае. Мы урваліся ў дом урада. Зараз мы скончылі з гэтым. Так. Так, мы дадалі яшчэ некаторых мэтаў філераў, але выглядае так, што мы не зусім іх было нейкая патрэба. Згодныя. Насамрэч, вельмі добрая праца. Ну, вось. Не патрапілі стол, і ўсё добра. Усе шчаслівы. У нас новыя перкі. Для дал нашай ваяркі. Альбо пашкоджанне, альбо... Рефанд. Паніка, вось гэта добрая. Возьмем яе. Альбо телефейзинг херня. Вось. Паніка. Гэта калі мы будзем мяняцца з ворагам, яны могуць знервавацца і стрэліць у свайго жа. Гэта добра. Можна падставляць у ворагаў. Марызана? Не памятаю.
У яго няма зачыненых магчымасцяў, так што думаю, што будзе. Месачка? А, рэальна стаіць месачка, так? Нагадваю, што гэта наш мафіозі-друід, які насамрэч з'яўляецца ніякім нахар не друідам, ён з'яўляецца сабака, якая пераўтварылася ў чалавека. Правую бомбу давайте палепшым. Будзе яшчэ адштурхоўваць. Яна даволі моцна і так. А, не, вось. Розум зана, вось яго мара. А гэта хто? Гэта што яго версія? О, гаўно. То бок мы гэтым будзем займацца ў ліболі. Дзіўны выбар. Прывёў цябе дадому, хлопчук. Мы з'ехалі адсюль, калі мне было 7. Хто не ведае, не разумее ўвогуле. У галоўных персанажаў ёсць моманты, калі яны ў сваім жа розуме у сне калупаюцца і размаўляюць. З-за таго, што яны такія ўсе прарыўныя чараўнікі, то яны мы адначасова прыходзім узровень і таксама капаемся ўнутры ў галаве ў кожнага з персанажаў. Так, тады гэта ўдалы момант, каб табе вярнуцца. Я быў тут у аўторак. Слухай, ну, каб вы разумелі, злева арыгінальны Зен, а справа нерэальны, ну, яго, з мары яго нейкі варыянт. Устрань свае жахі. А што канкрэтна, калі дагэтуль былі варыянты ў персанажа з будучыні альбо з мінулага, то для Зена гэта хто? Бо Зен у нас трошкі якраз такі тэмпаральны маг, які трошкі бачыць у будучыню. Ну, добра. Друидская мафія. Что у нас наш союзник умее? Літаральна тое ж самае. Ён адзін у адзін мы. Окей, гэта бягучы зараз час тады. Яго копія. Мы можам забегчы. А, ну, самы прыкалдэс так-то. Зан і яго копія, так? Пачуў прарок. Опа, -1. А чаму ён забівае свайго жа? А можна паглядзець у яго перкі? Так, націснуць, каб побачыць перкі. Не, гэта літаральна аднолькавыя. У нас аднолька... Ён жа сам у свайго жа страляе. У свайго жа клона. Так, што за халера? Чаму ён забівае свайго клона? Гэта нейкая дзіўная рэч. Ну добра, не, насамрэч гэта дае вельмі моцнае ўзмацненне Зену, таму што ў Зена гэта вельмі важнае. Як мы вызначылі, гэта літаральнае чытерства. З яго клонам можна за адзін ход што заўгодна нарабіць. Калі то яго клона забіваюць кожны раз. Ты гэта не паверыш, але ты, страляючы ў мяне, пакуль я страляў у нейкіх фейкавых гангстараў, не вырашыла мой комплекс віны. Ой, не жадаю скіпаць. То бок ён літаральна, калі б я страляў за галоўнага, ён бы і па мне страляў тады.
Кожны стаік патрабуе трошкі, яго патрабуецца ўзбіць, каб ён стаў найлепшым. Ты же ведаеш, што ўзбіванне мяса робіць яго слабей, ну, больш мяккім. Окей. Гэта выглядае як 4 мяне. 4 мяне ў маёй готаўскай фазе. Так, ладно. Застраліць 4 версіі мяне ў готаўскай фазе павінна дапамагчы, ты так думаеш? Сама Юдасы, ты так баяўся зрабіць дрэнную нешта не так? Ты узвёў столькі бар'ераў, якія ты не дазволіў сабе пераходзіць. Якія паказаны год версіі мяне, якія спрабуюць карыстацца Predictive Shot, это у нас наша магчымасць ва ўсіх напрамках. Бачыш? Ты разумееш гэта? Я бы так далёка не зайшоў. Зараз момант сустрэць свайго самага злоснага ворага. Самога сябе. Выглядае даволі проста. Упэўненасць, нарэшце. Ну, зараз мы тады і дадзім рады, без праблемаў. Давайте памяняем іх месцамі, раз уж яны такія. А не, давайте за зона прорываться. Заголовную зону. Ау! Не, мне не падабаецца. А я магу редеплой зрабіць? А, там есть кропка. Усё, зразумеў. Я магу за зена, вось гэтага зена, редеплоімся, усё гэтую кропку і спакойна прорвацца з гэтага боку. Ворваліся. Пророк. Раз. Пророк. А, не удало. Пророк. О, блин, не той зан. Фальшивый зан. Есть. Ты прорывайся. Пачинаю з фальшивых пророкаў. А, і он зараз страляць па сябе не будзе? Я уже думал скарыстацца гэтай яго фішкай. А, во, не, нормально, все в порядку. Зараз мы ўжо ўсё прачыцерым тут на сама. А, я ж там яшчэ магу далёка пабегчы. Чакайце-ка. Я вярну вось сюды. А я не ўзяў сабе здольнасць, якая дазваляе мне карыстацца. А, можна было бы сваімі клонамі зараз ўзяць усе дзверы пазачыняць. Так? Так, я до дверей не добегу. Зараз за этим пророком мы все взломаем нахрен. Оп, раз. Ну вось толькі для гэтага ўзроўня гэта было бы карысна, супер карысна. Вельмі зламаная магчымасць. Літаральна за один ход усё парабілі. Ну давайте тады прадбачаннем страляць. Усё. Лёгко. А, вот миссию выконали. Адчуваецца так, што фактор траўмы таго, што я застрэліваў самога сябе, так шмат разоў, магчыма, адарвала маю увагу ад таго, каб пазбавіцца ад сваіх жа меж унутраных. Збярыся, Зен. Табе прыйдзецца зрабіць значна больш цёмнае гаўно, чым гэта, калі ты жадаеш даць рады з Лів. А Лів гэта наш галоўны вораг зараз, з якім ён і змагаецца. Ну, не ў сне, вядома, у рэальным свеце. Мо тое, што я не ўзяла прарока, зрабіла праходжанне для мяне больш цікавым. Ну, тут яно даволі трывіяльнае, калі вось такой камбінацыі. Просто ён жа сам застрэлівае свайго жа прарока.
І ён страляе, гэты прарок, і ў выніку у мяне прарок просто ўсё вырашае. Зноў яшчэ лабірынт сваіх жа асабістых абмежаванняў. Давайте-ка з гэтага. Марны Зен можа сваіх жа клонаў адстрэльваць, таму мы ім і карыстацца і будзем. Раз. Два. Вось. Працягваем карыстацца тым, што мы чытер. Літаральна мы просто... У чым сэнс аб'юзаў з гэтага, чаму я так лёгка ўсё прабіваю? Справа ў тым, што мне ўзяты наступныя перкі. У мяне ёсць прарок, які прабягае на некалькі секунд наперад. Ён прабягае і пачынае страляць у яго ўзяты перк, у гэтага прарока, каб ён, калі прыбег, пачаў страляць. Спачатку гэта было просто такі дэкой, на якога вораг павінен быў агрыцца і наносіць пашкоджанне. Але далей усё пайшло зусім не так. Так, бачанне прарок. Давайте заново адматаем трошки. Вось сюды. І прадбачанне. Вось. Павінна было быць на гэтым скончыцца, але ён страляе і у яго ёсць яшчэ дадатковы перк, які вяртае мне ману, калі гэты прарок загінае на гэтым жа хаду. Як толькі калі гэты прарок не дажыве да наступнага хода, то ён вярне мне ману. Што я раблю? Гэты прарок выбягае, страляе ў ворага, пасля чаго чамусьці, ну па сюжэту, гэты Зан з Мары, ён бярэ і застрэлівае свайго жа клона. Гэта значыць, што ў мяне бясконцая колькасць клонаў, якія працягваюць наносіць пашкоджанне. Я ўсё зламаў, так? Ну, гэта выглядае, як і па плану ўсё зламана, правильно? Вось гэты Зан з Мары, ён просто божанька зараз. Глядзіце, вось ён бярэ, вызывае клона, клон страляе ў цэль, выкідвае яе. І зараз ён жа яго застрэліць, ён верне мне ману, я магу выкарыстаць яго зноў. Такім чынам я беру, напрыклад, гэтага... ён так далёка не прыбяжыць. Шкада. Ладно. Зен тады хоць сюды, калі ласка. Прарока. Ён не прыбяжыць так далёка. Вось так. Я скарыстаюся гэтым прарокам, і ён памрэ. І верне Зану арыгінальнаму яго ж ману. Пазбавіліся ад гэтай праблемы. Так, гэта зрабілі. І... Зноў жа фальшывы прарок. Ой, блин. І зараз падрыхтуем сабе стрэльбу. Будзем страляць як у першага чалавека, які жа забяжыць. Прадбачанне. Забег. І скончыўся. Там жа. Фальшывы прарок? Ці магу я яго штурхнуць удала, не? Не магу. Шкада. Ось у гэтага хлопца стрэльнем. Фальшывага прарока стварым. Ха-ха! Як я удала. Добра, мана вярнулася. Зен. Так, давайте-ка. Это Зен з Мар у нас. Бярэ, забірае данные. Стварае фальшывага прарока. О, не, дрэнна яго стварыў. Трэба яго стварыць так, каб я яго бачыў. Бачыце? Бясконца. Ствараем яго яшчэ раз. Мінус. Ламаная халера. Дзякую яшчэ гульне, што яна ўзяла, і гэта падвысіла нават абсурд, бо персонаж, які Зен, які сам сабе свайго жа клона знішчае, гэта просто ўжо ўвогуле кабзда. Не тое. Вось так я прабягу. Ствараем прарока.
які за кут просто бярэ страляе. Нават з бяспечнага месца мы гэта можам рабіць. Выніку яго просто выкінулі нахрен. Ой, пророк. Замест сябе. А, так, давайте сустракаць. Хто б там не прыбег, яго сустрэнем. Забег. А всё? Джен з'явілася. Бач, Зен. Але твой злосны двойнік адстой. Нам трэба выкінуць яго праз вакно. Але мы толькі пачалі працаваць разам. Слухаць жанчын робіць цябе слабым. Добра. І згодна, давайте яго вышварнем. Так. Пантхем? Але Пантхем это, ну, літаральна швырнем яго. Окей. Вось ён. Вось Зен. Вось выкидывать. Окей. Добра. Зроблено. Джен ведае, так. Мне падабаецца гэты тэрміны яшчэ не ўпэўнены, як яго ўвогуле перакласці. Defenestrate. Defenestrations. Гэта выкідванне кагосьці праз вакно. Супраць яго волі. А ты як тут апынулася? Ага, у мяне была мара аб сонечных мядзведзях. А потым я пачула, што нехта быў, гэта ставіўся дрэнна да майго сябра. На гэтых што? На гэтых рэчах няма халера, на гэтых рэчах што, няма ніякіх налад прыватнасці? Я ўсё ж такі рад пабачыць цябе, але я не жадаю, каб ты прыходзіла ў мае іншыя мары. Так. Я навучу цябе потом нейкім законам, які будуць абараняць твае сны. Але зараз нам трэба сканцэнтравацца на тваім гаўне спачатку. Ну, то бок на тваіх праблемах. Чаму твой клон у мары такі мудак? Магчыма, гэта тое, як я уяўляю сабе ўпэўненасць? Я як гэта спыняюся, калі я пачынаю думаць, што я магу падвесці кагосьці. Той хлопец, якога мы сустрэлі, ён дакладна ў гэтым не сумняваецца. І ён быў мудаком. Ён быў, так? То бок ты добра даеш рады. Табе проста трэба менш аб гэтым бянтажыцца. Так. Ці трэба нам клапаціцца аб тым, што тое, што мы ад яго пазбавіліся, ты не абудзіўся таго, што мы пазбавіліся ад яго. Гэта таму, што ён вярнуўся, і ён велічэзны, і ён у наступным пакоі. Магчыма, твае мара твайго розума вырашыла, што гэтай арке патрэбна больш, ну, па тыпу, гэтая арка павінна скончыцца на больш высокай кропцы. Давайте тады не падвядзем. Ну, вось гіганцкая версія. Так, адматваем адразу назад. Бо нас цікавіць, каб рэдэплойнуўся іншы. Нас цікавіць, каб першым зайшоў Зен. Зараз мы скарыстаемся тым, што у нас ёсць фальшывы прарок. Мы разрадзім усе гэтыя прадбачанні прарокамі. Кайфы? Питер, у сэнсе ўсё проста. Взяли да забеглі. Нагадаў, што нядаўна быў дзень кідання кароткіх людзей, калі можна ўзяць любога нізкага чалавека ніжэй за 5,5 футаў і кінуць яго, не пытаючыся на дазвол. Дык гэта ты апісваеш кожны дзень. Так. Таймбуст можна кідануць яшчэ дадатковых дзеянняў. А Зен жа не будзе страляць у самога сябе, правильно? Не будзе. Разумеў. Но ён ўсё роўно будзе не такім простым, як падаецца. Я вось думаю.
У. Окей. И он что, отказывает и стреляет? Так. Ну, понеслося. А, так ён страляць не будзе. Вось пачвара. Ну давай зараз тады за Джен будем экспериментовать. Оу, не атрымалася, гэта дрэнна. Так, Зен, давай-ка ты... А, таймбуста няма, так. Вось ад гэтых пазбавіліся, добра. Зен, прадбачанне. Зен, Джен, іх лёгка пераблытаць. Граната вось гэта адштурхоўваюць. Блин, ён тады перацэльваецца на Джен. Давайте так и покинем. Нехай так и застаецца. А, так, ну нормально, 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 подойдем. Пробачим. Ману вернули. Конец хода. Так, пророк. Оп. Пророком это настолько тривиально становится. Упс, не то атрымалася. Не той результат. Мне патрэбна паставіць пророка так, каб ён стрэліў у гігазена. Вось так. Зачинили двери. И, в принципе, продаж. Упс. Конец. И узнагароду яшчэ атрымалі. Дадатковы перк. Ён пазбавіўся у гэтых самых. О! Ого, дадатковае штурхоўванне у нашай стрэльбы. Кайфы. І гэта ўсіх клонаў таксама становіцца, я так разумею. Чата мы гуляць не будзем, бо яны даволі доўгія і ну там на пераклад. Гэта не зусім абавязкова, але я можа іх пасля таго, як прайду гульню, прабягуся па ім. Ну, вось на стрымах не вельмі жадаю рабіць. Бо зноў жа шмат перакладаць. Ну, іх у асноўным яшчэ і дыялогі такія не толькі па тэме зусім, а больш жартаўлівыя такія расслабленыя дыялогі. Я так разумею, гэта ў іх план нападзення, так? Зараз намалявалі сабе, нарабілі. Так, гэта літаральна іх план нападзення. Вы паглядзіце, як цудоўная, такая цудоўная мапа. Сябры, вы бачыце мне, што я просто займаю эфір, але кожны кіт, божа, дзяцюк у Медзелане марыць аб тым, каб сядзець за каменным сталом у пэўны дзень. І вось гэты хлопец наш мафіозі, ён з Медзелана. Ён такі, я мару аб тым, каб раздзелаваць трусаў. У любым выпадку, калі ласка, выкарыстоўвайце коўстэрс, ну, гэта, як яны, з галавы вылецела. Бітаркеллеры, карацей, падстаўкі пад напоі. Ну, добра, давайте абмяркоўваць контрхейст. Контрхейст гэта ў нас, мы паспрабуем. Хейст гэта ўвогуле ўварванне, нападзенне на, напрыклад, абабраць банк, так?
Мы жа будзем рабіць контрхейст. Мы паспрабуем трапіць у сховішча маны раней, чым гэта зробяць іншыя людзі, якія спрабуюць трапіць у сховішча маны. Вось, нам трэба зрабіць гэта так, каб яшчэ вельмі суперхуткі салдат Лів ні аб чым не здагадалася. Мы зрабілі так, каб рэактар, ну, групіроўка, супраць якой мы выступаем, паверылі ў тое, што ў нас ёсць сакрэтныя туннелі, якія вядуць у руднікі, а рудніках знаходзіцца гэтая мана. Так што яны адправіць Борі, гэта трошкі не зусім смярцельны пірамант. Вось, ён трошкі не смярцельны пірамант. Вось. І ён для нас патрэбны, гэты Борі, з-за таго, што ён адзіны, хто можа зжигаць гэтую ману, так-то ману просто так не спаліць. Ось. Так што яны адправяць Боры ўніз, каб ён заблакаваў ім праход. Калі гэта спрацуе, у нас застаецца ўсё яшчэ 3 галоўныя праблемы, якія спатрэбіцца вырашыць. Якую вы жадаеце абмеркаваць першую? Так. 3 варыянты. Вось гэты Боры не збіраецца падпаліць гэтую ману, жылу гэтай маны, толькі таму, што мы папыталі. Другі варыянт. Так. Як мы спалім запасы маны у сховішча? Трэцій. Нам трэба вызначыць, што рабіць з Лів. Арыгана гэта як пашчасціць, бо я ж не ведаю, колькі яшчэ праходзіць. Ось. Спадзяюся, з каточкам будзе ўсё ў парадку. Добрай табе дарогі. Ну ты гаварыла, што недалёка ад цябе. Ну, 15 хвілін гульні засталося, як звычайна. Так, Боря не збіраецца падпаліць ману, просто таму, што мы паспыталі. У мяне ёсць некаторыя думкі. Але вы ўсе яго ведаеце лепей, чым я. Так што я спытаюся спачатку у вас. Варыянт, мы можам пераканаць яго? Я магу просто паставіць пісталет каля яго галавы. Можам разабрацца ў першую чаргу з Лів. Я могу просто ставить каля таго, што вы жадаеце, каб ён спаліў. Давайте вось гэты варыянт. Это спрацуе? А у яго заклёна ёсць нейкія па тыпу зона дзеяння? Трошкі. Але дал, яго агонь горш, чым гэта так гучыць. Твоя броня не дапаможа... Чым просто так гучыць? Яго броня... Твоя броня не дапаможа. Ты вырубішся праз секунды. Есть сэнс. Мы не павінны выкідваць нашага адзінага бронніка супраць каго ён адзіная слабасць якога і з'яўляецца гэтай Борі. Я не чую ніякіх іншых прапаноў. Ну, валанцёраў, карацей, іншых людзей з прапановамі. Калі ты жадаеш, каб ён спаліў кагосьці... Так. Калі ты жадаеш, каб ён спаліў кагосьці, каго мы не любім, я магу пераўтварыцца ў сабаку, і ён раззлуецца. Патлумач? Так, я кусаюся мацней, чым я лаю. Усе пачынаюць бачыць усё ў чырвоным свеце. Так, і калі я яго раззлую, ён падпаліць сваю жа маму, калі падбярэцца занадта, і калі яна падбярэцца занадта блізка да яго. Цікава. Але тактычна у нас значна больш будзе кантролю за нашым, як это, у нас будзе больш кантролю над нашымі пазіцыямі, чым пазіцыямі ворага. Не абавязкова. Тое, што я трапіла ў дзверы смерці, было трошкі пазнавальна. Яна ў сваю жа дзверы, хтанічную дзвер правалілася, так што трошкі ведае больш пра тое, як яна працуе. Давайте просто скажем, што я магу перасунуць любога, хто нам падабаецца, у любую месцу, дзе я магу паставіць дзверы. І ты можаш расставіць яго каля любой дзвяры. Пакуль я магу бачыць. Так. Ну, сваю мэту бачыць. Так. За гэта становіцца значна прасцей размясціць цэль перад гэтай рудой.
Гучыць, што гэта можа спрацаваць. Добра. Мы адправім Бэнк Сірыёна ўніз у руднікі. Мне не патрэбна шмат... Мне не трэба доўга пераконваць, каб пастаць некрамансера у той жа пакой, як і той хлопец, якога мы павінны трымаць жывым. Цудоўна, то бок Бэнкс можа, калі што, яго і падняць, бо нам вельмі патрэбна, каб ён жывым быў. Наступнае. Як мы спалім запасы маны ў сховішчы. Вы бачыце прыгожанькія такія малюначкі, якія былі наклеены, а гэта ў нас руднікі, ніжняя частка. Так. Сховішча знаходзіцца адразу над руднікамі. Гэта 300 тысяч кілаграмаў. Можна было проста сказаць 300 тонн. Ну, добра. Вельмі добра сціснутай апрацаванай маны. Дадаткова, каб атрымаць, як гэта, мировую суперсілу з тэхналогіямі рэактара. Калі мы пераможам у вайне, пераможам ліф і спалім нават запасы маны, мы зможам знішчыць іх самастойна. Але гледзячы на стаўкі, мы не жадаем, каб лёс сусвета трымаўся толькі на тым, каб мы трапілі ва ўсе нашыя мэты. У нас ёсць хлопец у гэтым будынку, які можа яе спаліць, так што давайте спалім. Ці можам мы адправіць запасы ўніз у руднікі? Не, праз карыдоры немагчыма. А што калі мы падарвем падлогу? Цікава. Яна не вельмі не мае вельмі моцнай падтрымкі. Яна пабудавана над вельмі старой шахтай, але падлога сама па сабе зроблена з сэдэніта. Я не ўпэўнены, гэта мясцовая нейкая штука. У мяне няма нічога, што магло бы прабіцца скрозь яе. І наколькі тоўстая, недастаткова тоўстая. Меньше за палову метра. Джен? Ты жадаеш прарыў праз гэтую самую? Праз дах? Патлумачся, калі ласка. Той заклён, які мы выкарыстоўваем на дзвярах. З правільнымі рэагентамі няма ніякай прычыны нагоды. Чаму я не магу намаляваць яе на большай версіі даху альбо падлогі і прабіцца скрозь гэтую рэч. То вам спатрэбіцца. Яна апісвае гэта самыя інгрэдыенты. Прыбудзе дастаткова павінна быць. Так. Мы вельмі хутка прабегліся ў нашым планаванні у той частцы, дзе мы павінны трапіць у сховішча. Мы чакаем, што рэактары зачыніць сховішча маны даволі моцна, але ніколі не бянтэжыліся наконт сховішча золата, таму што ў іх не тое, каб не хапае грошай. Але яны не ведаюць, што абодва з іх аб'яднаныя, звязаныя паміж сабой. Гэтага няма на схемах, і гэта ваш уваход унутр. Добра, мне патрэбіцца трошкі дапамогі. Добра. Тактычныя прыярытэты. Мне спатрэбіцца перасоўвацца па пакою хутка, каб намаляваць усе гліфы. І я не магу сканцэнтравацца на бойцы. Так, падтрымка мабільнасці і чыстая моц. Дал? Я згодна. Добра, у нас 2 чалавекі ёсць, якія пайдуць у сховішча. Так, Джен і Дал праходзяць у сховішча і падрываюць падлогу. Каманда ў рудніках можа працягнуць адтуль. Добра. Яшчэ адзін крок зроблены, і потым пытанне, што мы робім з ліф. Ты ведаеш, я лепей, чым хто заўгодна.
У чым твоя ідэя? Што бы ты зрабіў? Усе мы разам. Гэта адзіная рэч, якую мы не спрабавалі. Так, я чыны да гэтай думкі, але нам трэба спачатку спаліць ману. Не спрацуе. Праз хвіліну, як толькі яна даведаецца, што хтосьці з нас знаходзіцца на гэтай тэрыторыі, яна будзе ўжо там, каб разабрацца ўсім самастойна. Ён мае рацыю. Яна не давярае рэактару, ну, простым салдатам рэактара, разбірацца з кімсьці, у каго хоць ёсць задаткі магічныя. Так. Ну, я не магу ўсё яшчэ заўважыць ніякую версію гэтага, дзе падпальванне маны залежыць ад таго, каб мы спачатку разабраліся з Кеннеді. Маю ўсёй павагай, твая гісторыя з ёй не ўпэўнівае мяне, што ты можаш перамагчы ў гэтай бойцы. Калі шчыра, гэта праўда. Як наконт проста здавіць колькасцю. Не атрымаецца. Быццам бы мы закідаем проста шчанят у вудчіпер, гэта гэтую лесарэзку, карацей. Ну, дрэвадрабілку. Так, я там не паспеў фразу яго прачытаць. Ёсць тэарэтычная верагоднасць, што тонна костак могуць ўсё ж такі зламаць гэтую машыну, але ж ўсё ж такі... Мы ўсё ж такі шукаем нейкі варыянт нашай эмоцыі, якую мы не будзем эстыміраваць, ну, ацэньваць з фразай тэарэтычная тонна костак. Рыон, ты можаш трапіць да яе да пачатку напада? Рыон. Ну так, яна здае. Колькі у нас часу ёсць? Сёння. Ідзе яна зараз, мы не ведаем. І як хутка яна рухаецца, я так пачынаю разумець, што гэтае пытанне рытарычнае. Можа, у кагосьці ёсць падыходзячыя заклёны? Ну, здольнасці магічныя. У нас ёсць хлопец з фаерболамі. Яна ад іх укланіцца. У кейса ёсць... У кейса скура, як у танка. Яна праб'ецца скрозь яго. Міла можа размаўляць з катамі. У лепшым выпадку сітуатыўна. Бэс можа замарожваць час. Бляха. Вы бачыце? Для ўсіх. Блін. Чалавек, які можа замарожваць час, але замарожвае яго для ўсіх. Ідэальна, блін. Суперздольнасць. Што гэта значыць? Яго таксама. Я магу спыніць час, але для ўсіх. У любы момант. Вы заўважылі? Я толькі што спыніў яго. Прыкладна на 15 хвілін, вы нават не заўважылі. То бок ён не можа нічога рабіць, пакуль час замарожаны. Так. У якім сэнсе час замарожаны? Блін. А што калі можна можа яго здольнасць неяк абмяжоўваецца? Напрыклад, ён замарожвае час, мы нешта робім, ну, скажем так, напрыклад, страляем з 3 кіламетраў. І ліф прыйдзецца ўжо не ад стрэльбы там уварочвацца, а ўжо ад лецячай кулі, якую яна не чакае. Так. Добра, не вельмі падыходзячы, няма вельмі падыходзячых людзей. Што на тое, каб як гэта, distraction. Каб яна звярнула сваю увагу кудысьці яшчэ. Ты сказаў, што яна пабежыць да любога з нас, хто бы не з'явіўся. А што калі што ў нас, калі ў нас будзе прынада? Праблема з хранамансерам у тым, што нішто яна ні на што не звяртае ўвагу надоўга.
Але ты можаш, што гэта маецца на ўвазе, Вескер. Яна мае з табой, ну, гісторыю. Яна бы ўжо магла 10 разоў цябе забіць, але яна ўсё яшчэ працягвае цябе адпускаць жывым. Так, паміж намі гісторыя, але мне падаецца, што гэта веровачка недалёка цягнецца. Калі я стану перад ёю і яе ўварваннем. Ты рэальна звяртаеш на сябе яе ўвагу. Яна гаворыць, быццам бы з табой, быццам бы у яе ёсць нешта, што яна спрабуе даказаць табе. Але яго ведаеш што. Калі ты будзеш працягваць давіць на яе слабыя месцы, яна не спыніцца, каб не будзе спыняцца, каб разабрацца з намі. Добра. Злодзеі любяць прамовы. Гэта што, сапраўды нашая стратэгія? Насамрэч у яго ёсць, у гэтым ёсць нейкі сэнс. Размовы — гэта адзіная рэч, якую яна не можа зрабіць імгненна. Ты не можаш перамагчы ў размове, ну, у спрэчцы, калі табе прыходзіцца чакаць на адказ. Нагадваю, Лів — хранамансер. Яна вельмі хутка перасоўваецца. Яна знаходзіцца ў трошкі... Для яе час цячэ зусім іншай хуткасцю, чым для іншых. І ў мяне ўсё яшчэ ёсць заклёны на скокі. І у любы момант, калі табе спатрэбіцца дапамога, як толькі мы спалім гэтыя запасы, мы адразу можам трапіць да цябе. Гэта адказ так ад нашых двух экспертаў па Лів. І гэта варыянт не той, які пашкодзіць нашаму спальванню запасаў маны. Так што я згодны таксама. Зан, давай размясцім цябе на даху. Як мага далей ад руднікоў. Як толькі яна з'явіцца, размаўляй з ёй. Трымай яе твою увагу на сябе. І ўсе астатнія ўскочаць тады, калі яны скончылі са сваёй працай. У цябе ёсць верталёт? Не той, які падышоў для гэтага выпадку. Ты можаш просто скокнуць туды? Ну, скок блінк. Не магу, калі там няма кагосьці з гэтых самых нашых... Нехта з нашых там няма. Але ты можаш выкарыстаць маю мятлу. А магу я? Ну, я маю на ўвазе фізічна, магу я? Ну, мы нешта прыдумаем. Паразмаўляй са мной пазней. Добра. План ёсць. Што наступнае? Это, магчыма, сойдзе за план. Я здзіўлены так же самае, як і ты. На маю магчыма спатрэбіцца яшчэ часу, каб падумаць над гэтым. Магчыма, мы проста занадта доўга размаўлялі і згубілі наш розум. О, паглядзіце, наш Бэнкс, яна ўжо проста заснула за столом. Нарэшце. Не заснула. Сейчас таки жывая. Добра, ва ўсіх ёсць перкі. Пачнем з нашага Зена. Прадбачанне. Можна ману атрымаць, калі ён будзе атакаваць на гэтым жа ходзе. Альбо дадатковае пашкоджанне ад прадбачання. Альбо сваім жа клонам карыстацца рэчамі. Мы вельмі моцна у клона умацаваліся, таму давайте працягваць. Яны ўжо ўсе максімальнага ўзроўня, не халеры сабе. Так. Second Win, ось гэта патрэбна, таму што яно аднаўляе перасоўванне ўсіх, хто трапіць у стрэл.
Давайте яшчэ наш коктейль палепшым. Таксама карысна для дал. Больш пашкоджанняў на яе удары, вярнуць блок. Угу. Давайте возьмем. Я не упэўнены насамрэч. Рэжым сцяны. Вось гэта можа быць карысным. Блок можа падымацца, і ў яго ён становіцца сцяною сапраўднай. Я думаю, для Арыёна вось гэтую выкарыстаць дазваляе з яго ліанай падцягвацца бліжэй. То бок ты выкарыстоўваеш не на вораге, а на сцяне, напрыклад, і перасунуўся бліжэй да ворага. Альбо куды там патрэбна. Больш мабільнасці. Цэнтральныя запасы над руднікамі маны. Вось нашыя кропкі. Усе ўваходзяць з розных бакоў. Добра. Поехали. А прокинуть все вниз. Мы будем пробивать зараз подлогу. Будем прорываться от сховища золота унутр. Никто не повинен поднять тревогу. Добро, мета простая. Прорываемся, и никто не повинен доведаться, что мы тут. Запасы золота, выход вот там. Шмат ракетниц. Які тут, а? Пробиваемся тут. Так. Я могу зрабіць нейкія... О, давайте так. Я зраблю... Піноблок. Не. Піноблок. Не. Піноблок. Ось так добро. Поменяемся местами. Заберем данные. Разробим рывок. Минус хлопец. Потом я пересунусь вот сюда и зраблю рывок назад. И минус хлопец 2. Разобрались. Зен. Есть одна проблема. Так, Даун, ты можешь забрать блок, коли ласка? А, не може. Угу. Есть невеличкая проблема. Угу. А я могу нечто зрабіць? Да. Давайте, може, пачнем прорыв не з яе, а з Джен. Редеплой. Прорыв. Заберем данные. Гэта што чыняе? Дзве рэчыняе. Угу. Можа, я і дрэнна зрабіў. Кантроль над ракетніцамі мы не вернем аніяк. Окей. Тады і сэнса не вельмі ёсць. Угу. В прынцыпе, тады дал можа. Джена, ты можешь их просто разобраться с этим хлопцем? О, придумал. Давайте, задал, забегаем сюда. Берем, робим рывок. Есть. Тут кидаем гранату. И дал може пересунуться тады рывком далей. Пригожусь. Так. Не могу добегчы туды да іншага боку? Не могу. Давайте хоть ближе пересунуся. Прадбачанне. Конец ходу. Усе персонажи павінны добраться до зялёнай зоны. Пытанне. Ніхто не павінны падняць трывогу. Мы павінны былі адчыніць гэтыя дзверы, але ж пытанне далей. Калі дал можа змяняцца з ворагам месцамі, то яна можа зрабіць вось так, правильно? І гэта зробіць усё толькі горш. Якія прадуманыя, а?
Бачили? Джен, стрельни кагось у гэту турель. Выкарыстай ноутбук. Колькі разоў дал можа памяняцца месцамі? У яе ёсць мана, але толькі на адзін раз. Калі яна скарыстаецца сваёй заменай, вось тут, то яна зможа скарыстацца яшчэ вось так, узяць ману, памяняцца з Джен месцамі, і Джен забяжыць унутр. Дал жа застаецца тут, у гэтай лакацыі, што не вельмі добра. Але, калі пакінуць Джен... Давайте вернем на пачатак хода. У мяне ёсць адчуванне, што я магу зрабіць ачмурэнную рэч просто. Просто ачмурэннейшы мув нейкі. Давайте не будзем пакуль нічога, берам просто вось тут замену робім. Замена раз. Замена... Падбіраем гэта. Стрельнем просто вось у гэта хлопца. І выкарыстаем лэптоп. Нам-то дзверы ў любом выпадку прыйдзецца адчыняць. Dell у нас можа зрабіць рывок унутр. Не, давайте не будзе рабіць она рывок унутр. Яна памяняецца з Джен. Якая возьме яшчэ вось гэтая? Яна можа сябе жа паскорыць яшчэ далей перасунуць, правильно? Вось так. Ёсць. Адзінае, што не магу ніяк пралічыць у сваёй мега-камбінацыі, гэта адкуль Dell возьме 2 раза па мане. І патрэбна ўзяць ману, і потым узяць ману яшчэ раз. Вось так. Ой, не тое. Узяць данные, зрабіць рывок. Узяць данные. Памяняцца месцамі зараз можа быць. Можа быць. Пожалуйста. Джен прабягае. Выкарыстоўвае гранату. І забегаю сюды. Дурнота, мне падаецца, просто шалёная. Так, аркенцы паміж сабой там разабраліся. Але пытанне ў іншым. Што я зараз нахрен зрабіў? А давайте, няхай. Джен яшчэ жывая? Жывая. Усё добра. Кончваем на гэтым. От. Dell. Дабегла вось сюды. Няхай памяняецца месцамі з Джен. І Джен забяжыць. Усё, мы вырашылі праблему. Канец ходу. Неяк так. Зато і хутка зрабілі. Добра, 4 гліфа. Я магу зрабіць 4 гліфа. Ты можаш зрабіць усё астатняе? Лёгка. Цудоўна. Наша мэта зараз праваліць усё ў падлогу вось тут з запасамі маны у самы нахрен низ. Там ёсць яшчэ трафік варлок, я забыўся, як яго клічыць. І мы можам... Не ведаю нават, што мы можам з гэтым зрабіць. Могу памяняцца з гэтым варлокам адразу. Оп. Добра атрымалася, і дал апынулася тады вось тут. Не можа выйсці вось на гэту локацыю. І хакнуць турэлі. Мінус турэлі. Вітаю, міс Келлен. Для твоего апошняга шоу. О, да божухна.
У меня на гэта няма часу, Стив. А, Стив, я забыўся, як яго вбіць. А у цябе ёсць час, каб памерці. Дал? Ужо. Ну, гэта мы разабраліся ўжо, яго запнули хер ведае куды. Так, нам-то было патрэбна стрэліць хоць у каго. Размясцілі один гриф. З мятлой мы далёка не прабяжым, але мы можам сабе штурхнуць трошки ў бачок і прабегчы яшчэ. Это для чаго? Тэрмінал для контроля дзвярэй. Ён не вельмі нам патрэбны, калі шчыра. Добра, давайте прадбачанне. Конец ходу. З'явіліся наши хуткія пачвары. Так, Джен. Я вось думаю, о, задал мы же можем... Ау. Задал, мы же можем гэтага хлопца ўзяць і перасунуць. Нахрен. Вось у гэты пакой, дзе нам нічога не зробіць. Джен, калі ласачка, накладі яшчэ гліф. Няхай гэты хлопчык там унутры сядзіць. А, яна так будзе перашкаджаць. У прынцыпе, не дрэнна. Наклалі яшчэ гліф. Прабеглі яшчэ. Дэл зрабіла рывок. Прадбачанне. А, гэта конец ходу, так. Так, тут я зачиню гэту дверь. Джен, у тебя есть вельмі складаная задача. Я патрэбна вось эту штуку знішчыць. Ага, і ў яе хадоў не заставіць тады. Тады. Яна можа... Варлока яна нікуды не перасуне. Яна ж не можа накладваць гриф, пакуль там гэта... Так, заблакавана. Тады мяняемся месцамі. Вось так. Дэлла, яна же перажыве гэтую атаку. Краш аур. Так. Я контролюю по трафіку. Добра, бывай. Ага. Што нам патрэбна? Усе павінны трапіць у зялёную зону. Дал можа просто рывком сюды трапіць, а Джен можа стрэльнуць у таго ж варлока і сама трапіць у зялёную зону. Пробіваемся сквозь подлогу. Поляцелі ўніз. У той жа момант паралельна з гэтым у рудніках. Я так разумею, нам зараз за іх пакажуць. Так. Руднікі. Падпаліць гэты самы сродак. Той, адкуль здабываюць гэтую ману. Там самыя пачварныя істоты тут, якія толькі ёсць, гэта ўсе тыя хлопцы, якія прасоўваюцца ў часе. Людзі, суперсалдаты, якіх стварыў рэактар. Тут ёсць яшчэ такія нейкія кропкі, якія, я так разумею, не вельмі прыемныя для здароўя. Рыён. Што мы можам увогуле зрабіць? Тут ёсць турэль. Тут ёсць месца для кантролю турэля. Давайте-ка скарыстаемся гэтым.
Змянілі турель. Паровую бомбу. Ага, окей. Что бы з вами такое зрабіць? Ослабленне. Яшчэ ослабленне. Яшчэ ослабленне. Пацягнем гэтага хлопца. Ён памёр. Далей, Бэнкс. Перанакіруй, калі ласка, пашкоджанне вось на гэтага хлопца. І яшчэ спектральны чэрап, можа, скарыстаем. Ворагі пакуль не плануюць з'яўляцца. Можа, не вельмі ўдалае месца для Бэнкс. Давайте яе ў іншую кропку паставім. Вось так, літаральна. Чэрап туды і назад. Перадача пашкоджанняў альбо нормально. Не, да не, давайте перад тым як мы чэрап кінем. Раён, калі ласка. Яшчэ адзін дротик ось сюды. Бэнкс можна гэтым чэрапам тады забіць аднаго здаравіка. Ёсць. Гэты хлопчына на мэтанакіраваўся на труп. Бэнкс, ты можаш нешта з гэтым зрабіць? Мне падаецца, нічога я з гэтым не зраблю. Турель усё яшчэ там будзе. Яшчэ дротик. Прадбачанне. Кайфы. Канец ходу. Ворагі зараз будуць з'яўляцца. Гэта вельмі важна. Халера, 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 халера. Бачыце, там хуткі хлопец вось тут з'явіцца. Мне трэба туды трапіць. Так. Ты можаш, калі ласка, пацягнуць сябе вось да гэтай кропкі? Ідэальна. А дзверы зачыніць гэта нельга, тому што там дзвярэй няма. Упс. Бэнкс. На ўвесь свой рух, калі ласка. Раён таксама не шмат чаго зробіць. Так, гэты хуткі. Што калі я дам яму падсунуцца сюды, я ствару дзверы за ім і кіну яго ў гэтыя дзверы. Не там стварыў. Блин, яго складана прадказаць, ён бясконца рухаецца. Упс. Атрымалася не зусім тое, што я ожидал. Правую бомбу. Ёсць. Далі рады. Чакаем. Бэнкс, бягі. Усім бягім. Зараз хутчэй. Я не ожидаю памерці. Не хапала, каб яшчэ адзін велічэзны з'явілася. Вітаю, Рэгана. Мы уже прорваліся, обвалили золото униз. Это вот афака. Прорываемся далей. Вось наш руднік. Наша мэта тут. Мы спрабуем дагэтуль. У нас поўны прорыў з 3 напрамкаў адразу ва ўсім будынку. Мы прабраліся і зараз за одну каманду абвалілі золата, якое... не золата, запасы маны, якія павінны папасць у руднікі маны.
У рудніках маны мы зараз спрабуем падставіць варожага чалавека, які паспрабуе... Ён не павінны гэта быў зрабіць, але ён зараз спаліць гэтую ману, таму што нам патрэбна яе спаліць усю. Вось, ён паспрабуе спаліць яе супраць свайго жадання. Як мы гэта правярнем, я не упэўнены яшчэ пакуль. Так. Руднік маны павінны быць якраз тут, жыла маны. Добра, то бок ты кусаеш боры. Боры цэліцца на кагосьці з ворагаў. Я перасоўваю гэтага ворага да руды і руда трапляе ў фаербол. Ну, гэта прыкладна тое, як сабе і уяўляў. Занадта шмат рухаючых частак, на мой густ. Гаворачы пра гэта, як ты збіраешся перасунуць гэтага ворага? Дзверы смерці. Калі зараз, калі я адну такую адчыню, я магу зноў выпусціць кагосьці з яе зноў. Гэта патрабуе маны, так што прыхавай трошкі пылу для мяне. Зусім трошкі засталося. Сапраўды трошкі засталося, але звычайныя трошкі. Вось-вось, амаль любы момант. Які план, калі у нас не атрымаецца адправіць правільнага ворага у неправільнае месца? Ну, апошняе гэта ты альбо нехта з нас павінны стаяць там і атрымаць удар у сябе. Спадзяюся, што не. Як блізка да руды ён павінен трапіць. Чалавек павінен стаць перад ёю. Навошта яго кусаеш? Каб ён мог увогуле... Ну, ён разлуе яго, ён можа трапіць у каго заўгодна. Тады будзе страляць фаерболамі ва ўсе бакі. Паехали. Вось он боре. Здраецца. Дрэнны пёс. Ну, собака. Выбачаюся. Давай, ну, да ладно, боры табе. Ты же ведаеш, што Лів аляснулася зусім. Ты ўсё яшчэ можаш сысці адсюль, як я зрабіў. І потым яна цябе забіла. Ну, да, гэта я ўсё. Гэта не мае ніякага сэнса, просто перагарні яго. Што? Жадаў бы не? Так, добра. Поехали. У нас будзе полетіць зараз фаербол. Нам трэба піхнуць ворага, нейкага з ворагаў у Дэздор. Давайте спрабуем адразу яго разгарнуць. Ён тады на ворагаў будзе атакаваць. У Бэнкс не вельмі ўдалая пазіцыя для гэтага. Так, то тады ён набярэ яе, як цэль сваю. Чэрап лепей не выкарыстоўваць пакуль. Ну, на гэтым насамрэч усё. Я думаю, не варта зараз што-небудзь увогуле рабіць. Ну, там сваіх жа падстрэліла, але што я зраблю? Так, Бэнкс, ты можаш штосьці зрабіць з гэтым? Седатыўны коктейль. Вось так. І потым мы з раёну просто убягаем, не? Ідэальна. Бэнкс, збягай. Прадбачанне. Опс, зверху кое-што прызямлілася. Падпалілі ўсё. Наступны ход. Мне нормально.
Падыдзе. Рыён. Вельмі ідэальна. Адзінае, што я стаў літаральна каля той кропкі, дзе будзе вораг, які кабзда, які непрыемны. Яго магу вырахнуць? Не магу. І стрэльнуць у яго не магу. Так. Я сам себе заб'ю за гэтым. Бэнкс, ты можаш нешта зрабіць з гэтым? Перадача пашкоджання ў табе назад. Вось так. На табе. Упс, не падабаецца. Не дацягнецца. Добра. Ён кідаецца ў сваіх жа. Гэта добра. Хай працягвае. Канец хода. Трэба падняць сваіх. Бэнкс. Ты можаш падбегчы вось сюды і падняць адсюль? Не, не атрымаецца. Добра, прабягі вось сюды тады. Рыён. Схавайся, калі што. Вось так. Можа, справую бомбу варта было бы увогуле выкарыстаць. А я магу з рыёну вось так стаць, напрыклад? І вырухнуць гэтага хлопца сюды. О, добра. Усе паўстанцы загінулі. Я не вельмі накіроўваюся, каб іх ратаваць, калі шчыра. Ау. Блин, я не заўважыў, што я падстаўляю Арыёна. Узроўні не так дастаткова ўжо складаныя, каб зараз гэтым займацца, калі шчыра. Угу. Не вельмі атрымліваецца. Ау, района там накидывают. А я могу нечто зрабіць з чэрапам, напрыклад? А, тут район тады скончыцца. Халера! Блин, гульня. Што ты робіш са мною, а? А, блин. Оп, Джайм вернули. Трошки больше ходов. Не, поглядите, один живый яшчэ. Все нормально, все в порядку. Так, киданіка гранатовая сюди. Район живы, добра. Стрельни вось у гэтага кого-небудзь стрельни. Вось так і вось так. Блин, у іх резісты яшчэ научыў гэту халеру. Прынцыпова ўсіх ратавала. Ну, так, але я думаю, што я тады доўга буду колупацца з гульнёй. Не удало. Район. Району не шмат здоров'я. Это трошки такое себе. Бэнкс со своим спектральным черепом. Район со своей отрутой. И он не бачить, куди ему атаковать. Эх, холера. Бэнкс, ты можешь хоть штосьці зрабіць з гэтым? Вось так, напрыклад. І мы там гранатамі яго просто даштурхаем. Гранатамі яго ні халеры не даштурхаем. Давайте вертаем назад. Джен. Бэнкс. Блин. А, і з район так само не шмат чаго зробіш. У яго мана яшчэ да халеры у гэтага району. Нам-то по квесту патрэбна адчуняць толькі двух. Глобально мы могли бы так-то и забить трошки.
Так, отрута. Тяжко без щитов. Так. Щитами было просто. Не треба думать. Бэнкс. Дверы. Седативный коктейль. Джен, стреляй ось туди. Отправили його. Гранату у району ми не трапляємо, так? А як ми можемо трапити його? Ось так. Район зостається живий і може збігчи тоді. І Джен може збігчи у безпеку. Усьо? Кончуємо этот ход. Бэнкс оживляй. Хотел сказать, оживи. Дал. Дякую велике. Конец. А что я повинен? Ага, використовувати блінк. Один эти самые вояр за раз. Так что дал першая пошла, потому что тогда мета у нас будет простей. Бэнкс. Дативку. Джен отштурхне, бо може далеко отштурхнуть. І район. Яшчэ рване на сябе, не? Забей його? Ёсць. Район може адысці ад небяспекі, і Бэнкс такса... А, Бэнкс уже нікуды не пойдзе. По одному... Оу! Вось гэта я не побачыў. Оу. Тады давайте... Джен, рухни назад яе. Потому что Бэнкс тады зможа рухацца. Ёсць. Вось так мы і перажывем усё. Я вось не заўважыў, што тут гэты хлопец цэліўся ў нас у Бэнкс. А, союзники там бесконца пробегают, или что? Так, мне падаецца, района трэба адпраўляць нахрен адсюль. Бо яго здароўя ніякага не засталося. Так. Джен можа падбегчы, стрэльнуць. І зноў прабегчы, так што яна ў бяспецы. Бэнкс таксама можа бегаць і ратавацца, так што з ёй ніякай праблемы. Спектральный череп. Альбо давайте седативный коктейль просто. И сховались. И сховались. Ну все. Разбачим далей. Есть. Пришла отсюда тады Джен. Апошняя. Бэнкс хаваецца, і мы прадбачым далей. Ворагі не паспеюць ні халеры зрабіць, мы тэлепартнёмся адсюль увогуле. Усе тэлепартуюцца зараз на дах, бо на дах у нас чакаюць з галоўны вораг. Такі я сабе хавруснік, усё ідзе па плане. Усё нормально. Як запланавалі? Блінк. Усё, усе чараўнікі збеглі. Есть задача для Бэнкс. Повинно застаться 3 солдата вайроў, ну, союзников живых. Так, гэта усе падзеі амаль паралельна адбываліся. Мы вось у гэтай кропцы у сховішчы узялі і прабіліся да золата, да запасаў маны, абвалілі іх уніз. У рудніках мы іх сустрэлі і падпалілі гэтай запасы маны і адначасова руднікі. І зараз усе ў 4 тэлепартуемся на крышу, на дах. Падзеі на дахе паралельныя, якія адбываюцца. Будзем змагацца з Лив Кеннеді. Так.
Калі што, ён пакуль тут адзін у нас зан. І зверху яшчэ з верталёта будуць скидываць войскі. Глядзіце, якая справа. Бывай. Сигналку скинули. Фальшивого пророка запускаем. Не зусім тое, што я ожидал. Давайте вернем яго трошки назад. А, ён далей не пробяжыць. Давайте тады гэта ўсё ж таки запалки прыбярэм. Пророк. Пророк можа ўзаемадзейнічаць з аб'ектамі, не? А, ён паўзаемадзейнічаў. Я, калі што, взяў яшчэ перкнае ўзаемадзеянне у пророка фальшывага, так што я прыбраў запалочку одну. Ну, в прынцыпе, што мы яшчэ аднаго пророка можам стварыць, але ствараць мы яго не будзем. Давайте без гэтага. Прадача не паставім сабе, будзем чакаць, калі хтосьці прабяжыць скрозь гэты прамень. Канец ходу. Ён не пабяжыць, так? А якая мэта ўвогуле? Усе члены каманды павінны дабегчы да зелёнай зоны. Ага. Як мінімум 3 сигналки прибрать. Окей. Давайте так. Стрельнем. Минус чел. Пророка фальшивого отправим вот сюда. И он позбавится до агентчика. А мы... А, давайте вот так. Давайте вот сюда прибежим. Вот отсюда штурхнем. Пророка мы сюда поспеем поставить, а сами поставим прадбачанне на того, кто приземлится. И он приземлится одразу наш огонь. Приземляется? Бывай. Подобается. Так. Пророком. Як далеко я могу пророка запихнуть? Недалеко, на самом деле. Не удало. Не-не-не, я могу лепей. Зноў жа. Зробім тую ж самую халеру. Прыбеглі сюды. Поставілі пророка на вось гэтае святло. Падрыхтавалі сабе стрэльбу. Прыземляйся нам. Можа бунт? У сэнсе бунт. Ціха там. Я вам дам бунт. Так. Давайте... А, и таймбуст мне ничего не даст в этом выпадку. Ну, давайте. Зараз добежим до конца. Блин, добежим снова. Пророк, давай-ка ты. Вот так и покинем. Нормально. О, блин, я зараз же Пазану. А, не, Пазану ніхто не так. Все добро. Гата за 500? У сенсі гата за 500. Гата не утопія яшчэ пока. Нічога не ведаю. А, вораги яшчэ. Усё яшчэ вораги з'яўляюцца, добра. Давайте фальшивого пророка поставим. Не удало. Ставим фальшивого пророка тады сюды. Вось так атрымаецца. Мы поставим прадбачанне ў гэтую кропку. Глядзіце зараз, якая камбінацыя. А, выбуховка там працуе. Блин, халера, не, трошки не тое. Я могу пророка неяк поставить яшчэ? Мне падаецца, не. Ну, нормально, подойдем. Давайте, подрыхтовали стрел. Тогда. И скончили миссию.
Готов работать за 500, а не за 8500. Не-не-не, не подойдет. Я не згодна. О, ліф. Якога хера, Зен? Я дала табе так шмат шансаў, каб не памерці ад гэтага ўсяго. І ты ўсё яшчэ працягваеш вяртацца ў зону смерці. Ну, па тыпу, ў зону стрэлу. Фінальная бойка, так, у нас самая заруба. Нагадваю, гэты вораг, як яна перасоўваецца, яна хранамансер. Яна перасоўваецца ў яе час зусім па-іншаму, дзе яна імгненна перасоўваецца на гіганцкія дыстанцыі. Я не ведаю, як яе магчыма перамагчы ўвогуле. Так. Я даў табе ўсе шансы, каб спыніць усё гэта. Гэта апошняе, які ў цябе ёсць. Вельмі шодрая прапанова ад пенсіянера на даху з дрэннымі каленцамі супраць новай суперсілы ў гэтым сусвеце. Окей. Вельмі пазітыўна, так? Яна спрабуе адрыкашэціць гэтай халеры ў мяне? Давайте перасунемся, можа? Што не планую ўвогуле? Так, я не вельмі разумею. А, вось. Вернем назад яго. Мне спатрэбіцца прарок. Ён стрэліў у яе, і вось яна вярнулася. Так, пачакайце-ка, у яе нейкая асабістасць. Лів навучылася вашаму заклёну падмены. І гэта вельмі непрыемна з яе рэфлексамі. Яна можа замяняцца пазіцыямі з аб'ектамі. Ага, яна будзе мяняцца з тым, што падсвечана. Давайте-ка вернемся назад. То бок, калі нешта з ёй здарыцца, вось зараз, напрыклад, яна вось з гэтай бочкай і памяняецца месцамі, так? Што калі? Я стану вось так. Падрыхтую. А, я не змагу без яшчэ дадатковага персонажа, я не змагу падрыхтаваць ёй нічога такога. Давайте тады пророк. Не, давайте яшчэ іншы варыянт. А, не, ніякага іншага у мяне не атрымаецца. Яшчэ адзін фальшывы пророк, але яна замяніцца маім жа клонам? Блин, мне патрэбны яшчэ адзін персонаж для того, каб ўсё рабіць. Кожнага героя перкай, выкарыстоўваючы які, можна дастаць ліф. Ну, я так і думаю. Напрыклад, у Зена, насамрэч, я магу яго прадбачаннем злавіць ліф. Толькі мне патрэбна хтосьці, хто атакуе ліф Кеннеді. А што ў яе Death Clones? Колькі разоў ліф можа падмануць смерць, кланіруе сябе. Яна зараз нічога не згубіла, таму што просто без праблемаў яна можа. Так, а калі просто напрямую такое? Ага, вось яна просто сябе і падмяняе, нічога такога не адбываецца. Давайте пророка ствараць. В прынцыпе, для Зана тады атрымліваецца, ну, такая сабе сітуацыя. Я возьму зараз сабе вось гэта. Ствару пророка. Бо я так разумею, чым больш такіх застаецца, тым больш падтрымкі будзе з'яўляцца на гэтай лакацыі. Опа, я яе глушыў. Вы паглядзіце. Вы-ка паглядзіце-ка на яе. Першага выбіў ёй клона. Першага клона, пакуль у мяне заново толькі адзін ёсць на лакацыю. У мяне яшчэ не тэлепартнуліся астатнія мае. Што калі так? А, яны тады не бачаць, так? Ну так, клон там не пабачыце я.
нідзе. Добра, яна схавалася. Давайте тады просто прадбачанне гэтае паставім сабе. А вось і першыя нашы тэлепартнуўшыеся. Так, а ты якога хера там робіш? Гэта Ліф гаворыць нашай Дэл. Дэл, якая паўстанец супраць кіраўніцтва тэакратіі. Там вельмі адбітая рэлігіёзная, карацей, тиранія была. Я для вас перамагла ваше маленькае паўстанне, ці не так? Не можешь подумать об чымсьці так? Ты дапамагла нам спыніць напад на Медзіл. Ты спыніла наш напад на Медзіл. Але ты думала, што гэта я дазволю табе зрабіць свой асабісты напад? Потому што зараз літаральная падмена напада адной краіны на другую. Я табе ўвогуле не думала. Ты не апошні чалавек. Ты не першы чалавек, які зрабіў гэта сваімі апошнімі словамі. Так. А што калі я просто падмену зраблю? Ага, і тады яна падменіцца. Блин, літаральна приколдес. Глядзіце, я падмяняюся, калі я падмяню і удал, ёсць магчымасць падмяняцца з ворагамі, так? Альбо з саюзнікамі. Калі я падмяню Ліф Кеннеді, то Ліф Кеннеді падменіцца замест гэтага з Зенам. І Зен тады апынецца у хер ведае дзе. Ну ладно, давайте вернем. Так. Зен. Стань тут. Не. Так, пачакайце-ка. Зен, стань вось тут. Падрыхтуй стрэльбу вось сюды. І мне патрэбна ўсё роўна адзін дадатковы стрэл, каб з гэтым разабрацца. Так, окей, ладно. Придумаем нешта па-іншаму. Дал, пастаў сюды свой блок. Памяняйся месцамі з блокам. Нейкую херню я придумал. Давайте паспрабуем. Я уже іду у дрэнную нейкі варыянт, але я яго паспрабую до конца. І тады яна падмяняе, зразумеў. Так, тады гэта херня поўная нейкая. Так. Зан. Калі ласка, пророка свайго. Ага, і гэта заб'е дал нам. Цудоўна, я зараз. Я горш зрабіў, чым было. Мінус чалавечак паляцеў. Блин, я спрабую нешта прыдумаць гэткае. Але нічога гэткага не прыдумваецца. Я толькі з сваіх жа забіваю гэтым усім. Можна прыбіць кожным. Я не вельмі упэўнены зараз, калі я абіраю цэль. Ну я магу пабачыць, куды яна будзе пераключацца тады. Я пакуль не раскусіў яе зусім. Мне падаецца, гэта ўвогуле выпадкова тое, што я ёй адну смерць прабіў. А што калі? Я зараз верну назад. Это вельмі такая выпадковая халера, скажем так. Я возьму, поставлю блок вось тут. Замест этого усяго. Замянюся на гэты блок. І зраблю рывок. Што будзе тады? Стан.
Зан, твой час. Не згодна. Почекайте-ка. Назад. Амаль. Так. Я паспрабую. Я зараз падрыхтую прадбачанне. Яшчэ. Задал, зраблю рывок. Так. А, не, чекайте, за Зана не зраблю. Я зраблю додатковое дзеянне для дал. Няхай будет таймбуст. Пробуем выбить 2 разы. Один я докладно ведаю, як зрабіць на гэтым ходзе, так? Зан, прадбачанне. Дал не можа. А, яна сама атрымала стан. Што за куб? Яна можа, дал можа ствараць абарону, ну такі, по типу, блок, якім яна можа блакаваць праходы. Ось. Это яны ёсць. Так. Не, ўсё ж таки не ўдала. Дал сама сябе застанець гэтым рывком, так што нічога я там не зраблю дадатковага. Зан, калі ласка тады. Тут будзе рывок у любым выпадку са станам. І тут просто стрэл тады. А што мне нешта прыдумаць, правильно? Так, і Зан далей прадбачыць будучыню. Чакае чалавека, які прызямліцца. Олив застаецца. Зан уже побегал, да и необходимости няма бегать. Оп, это хлопча живы. Новый ворог. Угу. Вы, хлопцы, наняли мою собаку? Вы что, згубили фрисбі? Нагадваю, у нас есть друид, які зовсім не друид, які з'являється насамрэч собакам, які може пераўкідвацца ў чалавека. Добрый хлопчик, так. О, яны не могуць наняць мяне. Забіць цябе, гэта маё хобби. Мне падаецца, гэта сказано, знайсці зараз працу, за якую будуць плаціць пасля таго той херні, якую ты мне сказаў у Калане. Ну, там не херні, а яна сказал по типу псіхаў, якіх ты кінуў у іх апошнюю сустрэчу. Яна яго забіла. Цудоўная пара, так? Так, з рыёнам. Што я магу зрабіць з рыёнам? Магу укусіць. Тады укус адбудзецца ў іншую цэль. Не падабаецца. Это вельмі зручны спосаб, каб перасунуцца далёка. Я магу дротик кінуць? Нават дротик не спрацуе. Спаравую бомбу? Ага. А калі я іх кіну на абодвух? Опа! Хе-хе. Спаравая бомба працуе. Таму што што яна з гэтым зробіць? Оп. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Слухайце, спаравая бомба была зараз настолькі эфектыўнай, што мне падаецца, варта прытрымаць гэту спаравую бомбу на потым. Бачце, калі я яе штурхнуў у цэль, я здымаю ёй 5 здароўя. 5 здароўя на бомбу. Я магу 2 бомбамі просто за яго адразу яе і забіць. Давайте прытрымаем бомбу на потым. Ось. Зан, ты стань сюды. Ствары прарока. І пачакай наступную цэль. Дал. Удар заменой. Почакайте-ка. Пророцтва не патрэбна. Удар просто по Лив Кеннеді. Зарабілі ману сабе самастойна. Добра. Вось зараз мне падабаецца. Фальшивы пророк.
Як він спрацює? Ага, ён будзе... Оу! Не-не-не. Не то, як мені потрібно було. Добре. Давайте передбачення тоді покинемо. Дау. Не вельмі штосьці ти зробиш. Дротик это не спрацуе. Спаравая бомба мне спатрэбіцца яшчэ, так? А давайте тады просто пагасім гэтыя агні. Ага, гэта маланка, якая рухае. Вось што робіць ліф. Я нарэшце побачу, што ён робіць. То бок калі не забываць забіваць на сваім жа ходзе, яна будзе атакаваць. Зразумеў, добра. Давайте тады ўсё ж такі будзем яе атакаваць. Паравая бомба. Далей прыдумаем на апошні... Так, можна падагнаць да іх прарока, будзе больш урону. Падагнаць прарока. Не вельмі разумею, пра што ты зараз. Напрыклад, напрыклад. Я ствараю прарока вось сюды. Узгадаў, што ты маеш на увазе. Усё. Вось, за одну бомбу мы яе адразу... Усё, разумею, пра што ты. Зан, тады... Блін, за Зана было бы варта тады... Блін, гэта можна было бы капзда, якія бомбы выбіваць. Ну ладно. О, блін, не-не-не, адматаць. Рыён, калі ласка, адыдзі. Пакінь гэтую флайеры, і гэта можна, в прынцыпе, пакінуць. Так, замена там адбудзецца, у любом выпадку. Я могу тады, у прынцыпе, гэта адной бомбай і забіць яе ўсё роўна. Оу. Я прыдурак. Я зараз забыўся прадбачанне гэта паставіць. І тут ідзе, я бы хацеў сказаць, Джейн. Я падабрала твой невялічкі хітрык з успышкай. Вельмі прыемны заклён для пачаткоўцаў. Я вярнулася, і гэта толькі на 30% асабістая. А потым на 65% гэта палітычнае, і на 5% падаўленае жаданне... Пачакай-ка. Desire to actualize my power in a way that's mostly ethical, but subconsciously motivated by hoping it will make me feel special and valid. Удобно, я зараз пераклад... Так. І на 5% гэта падаўленае жаданне, каб зрабіць маю моц карыснай такім чынам, што які амаль этычны, але пад унутры яшчэ матывавана падзеяй, што яна зробіць мяне асабістай і карыснай. Так. О, божукна. Ты думала, што ў нас ідзе размова? Так. Удобны чалавек яна проста. Так, давайте тады так і зробім. Мы паставім яшчэ туды... у нас прарока не будзе. І што рабіць тады? Ось так поставим. Угу. А што мне далей рабіць? Я придумал. Вось так. Прадбачанне. Кидаем бомбу справую. И капзда. У яе яшчэ один клон ёсць. Нахер гэта? Кеннеди Гэдден. Высылай под подмогу. Блин. Упс, я зараз набяжыць. Так, Зен. Ты можешь, калі ласка, пастраляць яшчэ ў гэтага хлопца? Да свідос. Дай Джен так сам прибіць ліф. Ударите ліф чейнболтом. Блин, я не могу зараз их разместить так.
Давайте гранату дадим им перасоўванне яшчэ. Зен. Ось так паспрабуем. Ага, яе трэба паставіць патрэбна ў той кропцы, дзе яна будзе, я зразумеў. Добра. Паспрабуем так. Оп, скинули. Атрымалася. Там насамрэч вельмі відавочная use optical damage to reef, то бок ворагаў кажется задаў. Так, там літаральна падказка на ўсіх. Камандаванне Кеннеді is down. Ну, паўтараю, Кеннеді, ну, не памёрла, як гэта гавораць. Калі хтосьці паў на поле боя. Так, патрабуе эвакуацыю зараз жа. О, блин, я пропустил диалог. Я придурок. Я не поглядел диалог, я его пропустил полностью. Мы нарешті гэта зрабілі. Мне потрібно год адпачынку пасля гэта. Што? Десов, якога хера? Гэта тое, навошта я сюды прыйшла. Я дакладна гаворыла, навошта я сюды прыйшла. Табе патрэбна яе вярнуць. У сэнсе. Навошта? Не, яна гаворыла, так я думаў, што яна зараз ажывіць яе сабралася. Я вось гэтага напужаўся насамрэч. Бэнк запомнае, так. Выбіт, так, ну можа недаступен. Так. Угу. Ну, нашай Бэнкс мэта простая. Яна прыйшла сюды забіць ліф. Так што яна ўвогуле даволі дакладна об этом гаварыла. Я не ведаю, чаго чакаць. Я бы напужаўся зараз, што яна падманула нас усіх і збіраецца яе падняць. Бо, нагадваю, яна не кралекар. Яна бярэ, забівае сваю цэль, каб потым яе падняць. Яна атакавала мідыл, яна павінна прайсці суд там. Яна атакавала мяне спачатку. І у мяне няма на гэта часу. Я не ведаю, ці ёсць у мяне месяц альбо дні, але мне патрэбна, каб гэта ўсё прайшло перад тым, як я памру. Я не ведала пра гэта, выбач. Але Кеннеді рэактар атакавалі нашу Украіну, также быццам бы гэта крама лікёру. Сусед павінен ведаць пра тое, што ён ім не з'яўляецца. Так, тело з замежнай куляй у галаве не дапамагае з гэтым. А Медзеландскі суд, так. Рыон. Так. Я не заўсёды яго разумею. Блин, я его літаральна з яго сленгам друідскім не вельмі разумею. Слухай, мы не ліф. Ніхто нас не заставіць. Не ставіць цябе, выкарыстоўваць твае здольнасці. Нават калі мы думалі, што зможам. Я змог бы. Дзякуй, Рыён. Вельмі своечасова. Ён не мог бы. Добра, тады я змагла бы. Добра, хопіць. Так, вы пропускаете мою великую промову по этице. Так. Удачи вам у тым, каб жыць з гэтым унутраным этычным компасам, маральным компасам, які ёсць у вас усіх. Это табе вырашаць, Дэса. Што гэта будзе? Так, первый вариант, он здаецца у глебе, і гэта адзіны шлях, каб быць упэўненым. Так, добра. Я верну яе, але калі яна заб'е ўсіх вас, вы ўсе застаецеся мёртвымі. Трэці. Мне трэба падумаць об этом 58 хвілін. Але я думаю, што я не вярнуся назад больш злоснай, чым я зараз. 58 хвілін, каб вы разумелі, яна можа вяртаць чалавека, які ў стан, які ў яго быў гадзіну таму.
То бок калі яна яе падыме праз 58 хвілін, гэта літаральна перад самымі стану і перад самай смерцю. Да, давайте дадзім 58 хвілін. Альбо наконт яна ўсіх пазабівае. Я не вельмі жадаю ажыўляць ліф, калі шчыра, бо яна тая яшчэ тая яшчэ паскуда. Давайте трэці варыянт, 58 хвілін. Дзякуй, Бэнкс. Я не ведаю, што адбываецца ў твоёй галаве, але я вельмі ўдзячная твоей здольнасці на складанасці. Не пытайце, я capacity for complexity, я не ўпэўнены, гэта як перакласць. Добра, яны падрыхтуюць адразу, каб яна, ну, пастку карацей для яе, калі яе вярнуць да жыцця, каб яна не магла выбрацца. Турму для яе. Чакайце, гэта павінен быць ужо канец гэтага акта, так? Канец 4-го акта, так? Рэальна, гэта канец? У нас эпілог зараз будзе. Так, только што атрымала інфармацыю ад нашага аэрапорту. Яны разгарнулі рэактар. Ну, па тыпу рэактар гэта групоўка, яны адбіліся ад рэактара. Словы распаўсюджваюцца, яны гэта яшчэ не вераць, але калі мы дашлем відарысы і пусцім інспектараў, гэтае напружанне будзе, ну, знізіцца. Так што дзякуй вам усім. Мы пакуль не ведаем коштаў сённяшняга дня, але пакуль што. Але я ведаю, што мы зарабілі. Мы разарвалі гэтыя путы, якія трымалі нашу краіну, ужо яна задумваецца на секунду. Мы знялі цэль з нашай спіны, якая бы знішчыла бы нас усіх у наше жыццё у бясконцых войнах, у якіх мы не можам выйграць. І мы забілі новы від монстра, які яшчэ пакуль да таго, як ён стаў ён не стаў незабіваемым. Армію, якая бы кіравала бы ўсім сусветам у руках сацыяпата мільярдэра. Найгоршага. Так што дзякуй. Я ведаю, што кожны з вас прайшоў праз мясарубку апошнім часам, і вы ўсё яшчэ знайшлі месца для правільнай справы, калі вы пабачылі такую магчымасць. Я паважаю гэта як нішто больш. Так. Ніхто больш, чым ты даў. Большасць людзей не могуць зразумець, не разумеюць, што гэта значыць, каб адступіць ад бойкі, як твая, толькі для таго, каб узяць яшчэ адну. Я адзін з нешматлікіх, хто можа. І я не ведаю, як ты гэта зрабіла. Перад медзелам наперадзе шмат складаных гадоў, я абяцаю вам, але я абяцаю вам. Я выкарыстаю усе свае новыя магчымасці, каб упэўніцца, што я прыкрыю вашыя спіны. Нам гэта спатрэбіцца. Ну, мы згодны. Так, у любы момант, калі вы можете гэта зрабіць, мы будзем шчаслівы. Так. Давайте быць на сувязі. Давер можа перасунуць горы, пакуль Rank Talks Routes. Ну, добра, я ўжо здаюся проста перакладаць некаторыя фразы тут. Ірыёна. Толькі з-за таго, што ты сабраў... Рыён. Я выбачаюся, гэта ж ён у нас. Мафіозі друід. Толькі тое, што ты сабраў нас усіх разам, ты ўжо зрабіў дастаткова для медзіла, каб... Так, блин. For медзіл, to make up for a lifetime of sense, not really giving a shit. Не лічна на тое, што табе пофіг, ты ўсё ж такі сабраў усіх разам і make up for a lifetime. Я ўжо не буду думаць. У меня мозг адключаецца.
Так, я ведаю, што ты ніколі не будзеш нашым салдатам, але калі мы можам разлічыць на цябе як на сябра, я буду спаць у спакою. Джен, прымай гэта як жадаеш, але ты першы чалавек, з якім я сустрэлася, якому я бы даверла адразу у тым, каб напісаць маю эўлоджы, гэта, па-мойму, пасмертная, карацей. Вось. І вырашыць, разабрацца ў забойстве. Solve a murder. Вау! І калі ты калі-небудзь зразумееш, наколькі ты моцная, я спадзяюся, што ты будзеш усё ж такі, ты застанешся на нашым баку. Зана, ты напаўняеш мяне жудасным адчуваннем, што я, можа быць, недастаткова раблю, каб атрымаць і ўзмацніць нашых людзей. Я маю гэта на ўвазе ў найлепшым сэнсе. Блін. І Бэнкс. Я не ведаю, з чым ты сёння змагалася, але я ведаю, гэта, магчыма, вельмі занадта, каб бянтажыць, як гэта? Это павінна быць вельмі жудасным, каб заклапоціць такога чалавека з такой стальной воляй, якую я ў цябе адчуваю. Ты зрабіла правільную справу, калі гэта патрабавалася. Я спадзяюся, што гэта неяк паўплывае. Я магу уявіць, што ты несеш значна больш, чым людзі могуць пабачыць. Я спадзяюся, што калісьці яно стане лягчэй. Могу я прервать вас, калі ласка? Я павінна прызнаць, што мы уварваліся ў Мідзіл без некага плана, акрамя ўзяць ліф. І з гэтага моманта ты ўсім кіравала. З усіх нацый, фракцый і найлепшых чараўнікоў, з якімі сустрэлася ліф, нішто не магло спыніць яе да таго моманта, пакуль яна не сустрэла бойку ў Мідзіле. І я думаю, што ў гэтым ты шмат на што паўплывала. Вас смяецца. І гэта вельмі шчодра з твайго боку глядзець на гэта так. Але я прызвычаіўся ўжо не змагацца з тым, калі табе робяць кампліменты. Добра. Я думаю, я магу уявіць, што вы ўсе разыскваецеся ў вашых, я не ведаю, all wanted, разыскваецеся ў вашых розных краінах? Вельмі смяротнае пакаранне ў 4 краінах і яшчэ расце. Я думаю, што я магу паразмаўляць з радай і магу сказаць, што Мідзіл можа як гэта? Утулак, боже, які утулак? Прытулак можа прапанаваць вам, Мідзіл можа прапанаваць вам утулак. А табе выбачэнне, Арыён. Выбачыць за тое, што ён нарабіў раней. Калі вашыя краіны прызавуць вас, прыйдуць забраць вас, яны сустрэнуць нахрен каменную сцену. Бо мы не экстрадируем. Так, я была бы вельмі ўдзячная. Але калі ласка, не пачынайце вайну, яшчэ адну вайну за нас, як мінімум наступныя пару гадоў. Слухай, калі да гэтага дойдзе, я на рынку для яшчэ аднаго муншота. Давайте я не буду здагадвацца, што гэта такое. І ты заряпаешся. Што гэта? Гэта эпілог па тыпу захаваны ў тытрах. Джен, ёсць хвілінка? Што такое? Які твой наступны крок? Усё яшчэ не вырашыла, алі более усё яшчэ мой найлепшы варыянт для працы дэтэктыва. Але мне спатрэбяцца новыя паперы. Я магу паглядзець, што я магу зрабіць тут. А ты?
Я думаю, наконт Ліболі. Больш нават, чым думаю. Я паразмаўляла з маім чалавекам па дакументах. Ну, вядома, што ў тебе ёсць чалавек па дакументах. Ілюзіяніст у мафіі. Яго гэта водныя вадзяныя знакі ідэальныя. Ці ўсё ён вырашыў? Так. Ён таксама зрабіў гэта для цябе. Выбач. Яна перадае невялічкі буклет. Дэса. Гэта ліболійскі паспарт. І гэта грамадзянства. Так. Гэта, магчыма, каштавала да халеры грошай. Ударыла акуляры толькі за каточак сядзіць на мятле і з акулярамі. Я нешта пабачыў яго, але не заўвачыў акуляраў. Ну, мае былі танныя, так што якім чынам. О, мае проста віза. Ты не збіраешся застацца? Я застануся настолькі, наколькі патрэбна. О, божух, на Дэса. З усёй павагай, нахер гэта. Ідзі да свайго хлопца і атрымай сабе пашпарт. Я скраду грошы. Што? Это дурасць. Чаму? Так. Адносіны. Гэта як быццам бы галоўны фактар са здароўем. Ці не так? Не, гэта коморбідіці. Я зараз, выбачце, не. Но гэта павінна дапамагчы. За мной ўсё было ў парадку пакуль што. Я думал наконт смерці ўвесь гэты час. Вельмі пазітыўна. Ну, і уяві, як доўга ты пражывеш, як жа доўга ты можаш пражыць з лепшым настроем. О, божах, я зрабіла жорсткую, вялікую памылку. Толькі таму, што я буду невыносная за гэта. Так, у нас... О, приколдесна, у нас атрымліваецца... Деталі, а як? Што? Келен? У Ліболі зрабіць новае агенцтва? Так. Альбо застацца у гэтым самым, у краіне, у якой былі, як яна, Медзіл. Дапамагчы Медзілу застацца за Джен Келлен у Медзіле, альбо пачаць сваё новае агенцтва. Давайте у Медзіле застанемся. Дэса Бэнк, некрамедик. Паслал табе новую фотку. У сэнсе. А як? Дескер, клініка. У яе ёсць... Пачакайце-ка. У Бэнк заўсёды было жаданне адчыніць не толькі каб клініку, а ведаеце, такую страхавую на выпадак смерці. То бок яна ж можа са смерці вярнуць кагосьці. Яна планавала, план такі. Багатыя людзі, мільярдэры, плацяць ёй страхоўку кожны месяц. А яна, калі што з імі здараецца, яны паміраюць, яна прыязджае і вяртае іх да жыцця. Вось. Так што... А ў якію я? Пачаць агенцтва? А яна можна адразу. Окей. Бэнкс і Келлен. Пачаць свой бізнес. Альбо яны агульныя могуць быць агенцтва зрабіць. А я магу адразу ўсё? А, толькі адзін варыянт. Няма ніякай гулявой залежнасці, таксама я гуляю 9 гадзіну. Няма ніякай залежнасці. Мае каты гавораць мне, што ў мяне няма, а ніякай залежнасці. Так, давайте ўсё ж таки дапамагаць Медзілу, і няхай яна пачне сваю клініку, яна даўно ждала гэтага.
Так, яны змаглі... Джен і Келлен змаглі дапамагчы. Джен Келлен дапамагла знайсці 83 зніклых медзеланцаў у годзе пасля вайны. Яна зараз вольная для фрылансу. Дэса Бэнкс заробила 8,4 мільёна з яе страховак. Пасля таго, да таго моманту, пакуль гэта самае, увага гэтых самых, ну, нейкая ўвага не заставіла яе зачыніць яе. Сваю справу. Дэл і Райан. Ну што, назад у Калан? Вядома. Усё па-стараму? Магчыма, не. Каманда не жадае мне... жадае, каб я ўдзельнічала у сустрэчах па... стратэгічных сустрэчах. Але гэта можа толькі для піару зроблена. А ў мяне не зладзілі агенцтва. Ну, магчыма, агенцтва было бы і няблага таксама. Ты ўсё роўна для мяне не вельмі выглядаеш як чалавек, які будзе здавацца. Даволі справядліва, але існуе дал, якую ты ніколі не сустракаў, і ёсць што сказаць. А ты? Не ведаю. Магчыма, Deep Six, ён ужо выкарыстоўваў гэта. Гэта хлопцы з рэактараў. Толькі для смеху. Гаден? CEO? Так. Жадаю трошки расцягнуць сабе ногі, узяць спаборніцтва, паспрабаваць зноў. Калі гэта тое спаборніцтва, якое ты жадаеш, я ведаю месца, дзе цэрквы і форты і клергія усе падыдуць. Няма недахопу у высокіх цэлях. Колькі плаціць? Так, Дэл Сабін. На фронтлайне, дзе складаней за ўсё і у кіраванні паўстаннем. Блин, ну для яе, мне падаецца... Давайте ў кіраванні. Не, блин, наверное, такі чалавек, якому больше весялей, мне падаецца, на фронте. Район? Першы каплан, я думаю, няхай дапаможа. Ну, мы разумеем прыкладна з іх апісання. Давайте напад на царкву. Вярнулся на фронтавыя лініі. Я набачыла сваімі вачыма, як зламалася воля царквы. Вяртанне іконы. Район. Далучыўся да Дэл для таго, каб вярнуць Калан. Потым знік без слова. І пасля гэтага каплана, першага каплана не бачылі. Зен. Яго эпілог. Это тое, дзе я бачыў это. 8 тонн бетону. 1000 імён з кожнага боку. Мемарыял вайне, якая яшчэ не здарылася. І зараз ніколі не здарыцца. А тут не бачна больш, чым за 100. Чым за 200. 132. Я прачытаў іх усе. Ну, уніз з 4000. Павінен адчуваць сябе даволі няблага пасля гэтага. Думаеш, так? Я не думаў, што буду адчуваць сябе шчаслівым на могілках. Але ўсё ж таки пабачыць. Ты же не... Гэта сама... Не бянтэжся? Не, як гэта? Не б'еш же сябе за гэтых 132. Ну, у сэнсе, што эмацыйна. Это же не за цябе. Мы зрабілі ўсё, што толькі магчыма. Не, я разумею гэта. Той хлопча на справе на працы ў Джудаса. На пачатку быў дыялог, дзе Зен бачыў гэтую пліту са мноствам імён, а там і пачаў ганяцца з ліф. О, блін, я
Гэта было ў маім выпадку лёгка забыць, бо перарывы даволі вялікія у гэтых самых у чараўнікоў. Яго дакладна. Я прынясу яго ў сваю магілу. Угу. Але гэта таксама яшчэ, пражыўшы праз усё гэта зараз, і гледзячы, як гэта ўсё сыграла, я быў даволі гульцом, я быў такім сабе гульцом. Столькі цудоўных людзей зрабілі значна больш, далі значна больш. Зараз у мяне адчуванне, што я прыйшоў на могілкі для гэтага самага, для танца, як гэта, для пабеднага круга, але таго, які я не зрабіў сабе. Ты, магчыма, яго прапусціў, ён быў на асобнай вокладцы. Магчыма. Это тое, як думае Лів. Это па-людскі бачыць тую розніцу, якую мы робім. Перамога, яна Victory Lab. Перамога не наша і не іх. Ты дапамог, я дапамагла. Прымі гэта нічога больш. Ты маеш рацыю, як звычайна. Дзякуй. Суд усё яшчэ ідзе. Так, і гэта мяне забівае. Я бы жадаў ўжо спыніцца думаць аб Келлі в Кеннеді. Не жадала сапсаваць настрой. Не, гэта не ты. У мяне час ад часу адбываецца гэтая ўспышка. Я не ведаю, ці гэта прадбачанне, альбо проста мара. Яна мертва. Я не ведаю як. Я не ведаю як. Я кідаю яе, значок. Тут, з усімі гэтымі імёнамі. Я не ведаю чаму. Это імёны. Это тыя, каго мы не змаглі выратаваць, нават нягледзячы на тое, што мы зрабілі ўсё, што магчыма. Яны памёрлі за яе, я так думаю. Магчыма, ты гаворыш, што Эліос таксама. Ты проста здымаеш яго са свайго розуму. Са сваёй свядомасцю. І як гэта скончылася? Яны падаюць. Яны спадаюць. Ну, давай не вельмі здумацца над гэтым. Так. Ты у нас куды? Зенвескер. Тактычны кансультант для паўстання Калані. І прыемнае ціхае месца. Мне падаецца, яму на пенсію пара. Няхай адпачывае. Так, адзін апошні погляд. Ну, тут не тое, каб я нешта магу змяніць апошнія нашыя веды. Пенсія? Так, яму патрэбна адпачыць. Зону патрэбна адпачыць. Найшоў цудоўнае месца на поўначы краіны. Яго маці гаворыць, што яго хлеб найлепшы, які яна калі-небудзь спрабавала. Опа, Стив Кларк. Стив Кларк, вядома. Калі я зразумеў план Кеннеді, я ведаў, што я павінен быў сыграць сыграць на гэтым, пакуль я не быў у пазіцыі, каб сабаціраваць усё гэта. У гэты момант у мяне б атрымалася абвесці яе вакол пальца, так што я маніпуліраваў ёй, каб яна паставіла мяне на абарону сховішча. Я ведаў. Гэта толькі трата маіх баявых талантаў, так? А тое, што вы не заўважаеце, тое, што прапусціла яна, тое, што яна размясціла мяне, каб дапамагчы вам, хлопцам, знішчыць ману, калі прыйшоў час. Гэта тады, калі ў мяне з'явілася ідэя выкарыстаць гліфы для прарыву, каб скінуць сховішча ўніз у груднякі і кантраляваць розумам гэтага нашага піраманта, які пакланяўся мне ў любым выпадку. Ён жа ведае, што мы не можам яго чуць. Я думаю, што ён нават не заўважыў, як я пакінуў пакой. Ён ужо працягвае гэта 20 хвілін. Што ты спытаў? Яго імя. Добра.
Стив Кларк. Бойовий. Просто. Цудовно. Смішна гульня, смішна. Я трохи проходив довжей, чим, може, варто було проходити, бо усе ж таки я перекладав усі діалоги. Знову ж, коли ти перекладаєш діалоги, гульня підзатягується. Але як пазл, я вельми рекомендую. Легкий такий пазл, він насамрэч не звыш складаний і даволі веселий. Тим більше, що у вас включають усі механіки по краху. Ось, віншую нас з проходженням нашої апошньої 15 хвилин у Tactical Bridge Wizards. Ось. На гэтым мы будем скончваць. Давайте я пагляджу, можа, хто у нас чым займаецца. Я буду вас перадаваць, бо сёння даволі доўгі стрым. Даволі. Я стрымлю дзесьці з 11 по польскаму часу. Зараз ужо 19:17. Ось. Так, ну 8 гадзін, 8:12. Хто у нас чым займаецца? Заўтра стрым, хутчэй за ўсё, будзе як по звычайнаму раскладу. Можа быць, я пачну з Варкрафта, але я не ўпэўнены. Заўтра дзень як атрымаецца. Я не ўпэўнены. Вось, але разлічвайце, што хутчэй за ўсё буду стрымаць у свой звычайны флот. Тоді, Seven Nights Ghost зараз гуляе Шаграэль у цывілізацыі якой? 6-й. Добра. Малаток у доце зараз. Дзед Максім зараз гуляе ў Евротрак-сімулятары. А Лепус пачаў Kingdom Come Deliverance. Ён праходзіць зараз сюжэтку. Там у 10... Напамятаю... Мне падаецца DLC «Жаночая доля», нешта такое ён пачынаў. Давайте я сёння перадам Тодді. Вось, завітуйце да астатніх, абавязкова, каму цікава, што. Там нешта пра Рэган напісана. Я думаю, гэта трэба спытаць у Рэганы. Добренька. Задаю вам добрага вечара і пабачымся з вамі заўтра у звычайны час. Хутчэй за ўсё. Калі пачну раней, то пачну раней. Калі не, то як трапіць. Добрага вам вечара. Паехалі.